Піяніст грае, каб забыць пра свае пакуты, зайздросны слухач зайздросціць пакутам іншых, што служыць натхненным для гэтай мелодыі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя. Піяніст не зайздрасціць мелодыі, якую ён грае, натхнёна яго ўласнымі пакутамі, ў той час, як зайздросны слухач у цішыні сваёй зайздрасці змоўваецца. Віхура думак урываецца ў душу піяніста, раптам ён перастае граць, ён узвіраецца на табурэтку і чытае гэты прыгожы верш. Горкія ўспаміны, фальшывае каханне, я адмаўляюся прыняць гэты фруктовы кактэйль. Гэтае дробнае каханне, я не магу адчуваць задавальненне ад няўдачы іншых, я толькі ахвяра ўласнай меланхоліі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя. Віхура думак урываецца ў душу піяніста, раптам ён перастае іграць, ён узбіраецца на табурэтку і чытае гэты прыгожы верш. Горкія ўспаміны, фальшывае каханне, я адмаўляюся прыняць гэты фруктовы кактэйль. Гэтае дробнае каханне, я не магу адчуваць задавальненне ад няўдачы іншых, я толькі ахвяра ўласнай меланхоліі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя. Каменя! Горкія ўспаміны, фальшывае каханне, я адмаўляюся прыняць гэты фруктовы кактэйль. Гэтае дробнае каханне, я не магу адчуваць задавальненне ад няўдач іншых, я толькі ахвяра ўласнай меланхоліі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя.